Польшча цалкам закрывае мяжу з Беларуссю. Літва ўзмацняе ахову. Мяжу закрыюць у ноч з 11 на 12 верасня. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск адзначыў, што гэта адказ на сумесныя вучэнні Беларусі i Rosji Zachód 2025. Oczywiste tego typu manewry, mówimy o nich, że są agresywne ze strony rosyjsko-białoruskiej. Ich celem jest między innymi słynny przesmyk suwalski, znaczy celem w sensie symulacji działań. На разе сімуляції działań. Сумесныя расійска-беларускія вучэнні Захад 2025 пройдуць з 12 па 16 верасня. Пасля папярэдніх вучэнняў Захад 2021 Расія напала на Украіну. Ці адкрыецца мяжа пасля вучэнняў, пакуль невядома. Аўтобусныя кампаніі прапануюць абмяняць квіткі на больш раннія выезды. Цяпер на беларуска-польскай мяжы працуе толькі адзін пункт пропуску.